Сёння мы з вами чытаем 138 сонет Вільяма Шекспіра спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу на англійскай мове. Гэта адзін з маіх самых любімых сонетаў. Ён таксама цікавы, прыгожы і такі вельмі мажорны, з добрым такім настроем. Паехалі чытаць. Моя любимая клянецца мне, што ўся яна з адной саткана праўды. Каб як юнак паддаўся я мане, згадзіўся з тым, што так і ёсць сапраўды. І мне паверыць хочацца тады, што маладым названы ёй не з жарту, хоць самыя найлепшыя гады мае цяпер і памінаць не варта. Выходзіць так, што праўды ў нас няма. Чаму ж не скажам, што яна схлусіла, а я стары? Але ж любоў сама ў летуценнях толькі мае сілу. Не любіць старасць пералічваць дні, а недахопы топіць у хлусні. When my love swears that she is made of truth, I do believe her, though I know she lies, that she might think me some untutored youth, unlearned in the world's false subtleties, thus vainly thinking that she thinks me young, although she knows my days are past their best. Simply I credit her false-speaking tongue. On both sides thus is simple truth suppressed. But wherefore says she not she's unjust, or wherefore say not I that I am old? Oh, love's best habit is in seeming trust, and age in love loves not to have years told. Therefore I lie with her, and she with me, and in our faults by lies we're flattered